Доброй раніцы. Доброй раніцы пятніцы. Рады бачыць свае трансляцыі. Хто там глядзіць у запісе, абавязкова падпісваемся, ставім падабайчыкі. Мы з вами працягваем сваю гульню, якой правялі ўжо 10 гадзін, як мы тут бачым. Працягнуць. У нас, напэўна, там ужо недзе плюс-мінус апошняя місія мусіць быць, таму што мы даведаліся, дасталі інфармацыю. Так. Змяніць адчувальнасць мышы. Гэта наша батарэйкавая станцыя дзеля нашага Аполлоніка. Вось там у нас унізе сядзіць ён. Я ўжо не памятаю, на чым мы тут скончылі, вады няма. Вады няма, дарэчы. Адзін. Падаецца, яна там у нас у шафе была. А што там у нас такое? Ужо планетныя руіны. Ну, значыцца, мы туды зараз поедзем. Май! А ну шукаць. Дзе слімачкі нашыя? Нявыя хлопцы. Вось адзін. Кварц хай будзе. Вось другі. Дарэчы, пакуль што ведаеце, што мяне здзівіла. Мы тут даволі далёка прасунуліся у тэхналогіях усялякіх. Вось, развіліся і гэтак далей, а матэрыялу дзеля гэтага ўсяго не так ужо і багата трэба. Цікава, што гэта у нас? Под базой нібы нешта упало, правда? Вось, так што я крыху здзіўлены. Я лічыў раней, што патрабавалася неяк больш часу, па-першае, каб усё гэта развіць. Гэтыя тэхналогіі ўсе выведаць. Нешта адсканаваць, штосьці зрабіць і гэтак далей. Ну, але ўжо як ёсць. Гэта крабы. Так, давай ежу. 5 воды. Так. Я чамусьці памятаю, вось у мяне ёсць такое упэўненае адчуванне таго, што на мінулай частцы, у першай, у нас быў агрэгат нейкі, які нам здабываў ваду. Вось тут жа ж такога агрэгату у нас няма чамусь. Ці мы яго проста не спаткалі. Вось так не падабаецца, а яно так і будзе. Паплылі ў Аполлонік скотчам. Я ўзгадаў. У нас тут праблема вось якая. Яно тыпу зараджаецца, але пры гэтым пры ўсім бачыце у нас элементы-то. Элементы-то вельмі доўга ці яны зараджаюцца, ці то што, але яны не цалкам зараджаныя. Ну што ж. Спадзяюся, нам хопіць туды і абратна. Паплылі. 65, а падаецца было 63, мо нават і меней. Значит, ўсё ж такі нейкі зарад там ідзе. Рыбёхі. Агрэсіўная якая паскуда. 1100 метраў. Так, Рэйвен, вітаначкі, сённяшняя без зменаў. Так, увечары. Як дамаўляліся, а 7 вечара. Яшчэ будзе спішы за ном. Будзем спрабаваць знайсці сабе гэтага пачвару тэрмінатарную, каб стэрмінаваць яе. Вось мы так далёка, дарэчы, не заплывалі. Гэтыя солі я памятаю, што мы калісьці тут плавалі. У нас жа ж яшчэ засталася адная мутацыя. Якую мы не знайшлі сабе. Халера, ты паглядзі, куды нас пасылае. Так, гэта у нас вулкан.
Галоўнае, каб толькі нас не ўчапілі гэтыя монстры мясцовыя. Гэтую станцыю мы даследавалі. Так, окей, зайшоў чару згадаць, як яна гуляецца. Набыў рэвальвер, што? Сур'ёзна? Бля, чакай, мы на гэтай станцыі былі? Так, не падабаецца мне гэты гук. Так, гэта спрут. Бля, гаўно якое. Eatworming. Добре, добре, добре. А дай-ка я тут даследую, я чамусьці не памятаю, каб я тут быў. Бачыце, яшчэ нейкая плыня. А, былі. Усё узгадаў. Былі, мы тут былі. Цікава, чаму ён раней нас не атакаваў. Так, і што ў такім месцы рабіць? Вось гэтыя пачвары, я ж яго ніяк нічым не адпудзіў. Праўда ж? Ён тут побач. А мне туды трэба? Мясціны якія. Так, 230, гэта ўжо плюс-мінус крытычна для нашага Аполлоніка. Наколькі я памятаю, 250 ён дазваляў нам апускацца. Ага, я зразумеў. У чым задума аўтараў? Тут такое месца крыці глыбокае адносна ягонае, тое, што ён ове. Artificial towers in this region. Echo analysis shows extensive damage to all but one. Апроч адной, кажа. Ну, добре. Пэй, вітанкі, дрымер, вітаначкі. Мы тут бачылі, заплылі усё ж такі, куды нас клікалі. Брамны шпіль. Так, гэта ўсё мы збіралі, вядома, тут рэсурсы. Лёйкі. Ошалеть. Ой, яшчэ штосьці там плавае, бачыце? Так, это уже не даследуецца. А гэты каля нашай базы ёсць. Так, зноўку шэпча. Недзе тут гэта наша чацвёртая. Штуковіна, якая нам дазволіць. Ой, як яе атрымаць мутацыю. Так, чакай, куды я тут быў? Вось туды я плыў. Цікава, вось гэта што? Гэта нібы нейкая крыніца солі ці штосьці падобнае. Спадзяюся, ты добра? Кератэкан нейкі. Ля. Так, гэта не даследуецца. Так, зверху абмежаванне 225 з 250. Так, і пакуль шукаў... Чакай. Пакуль шукаў звесткі пра паходжанне гэтай рэвалюры, праспойлерыў сабе цікавы момант. Ведаеш, як контрацца круглы робот з катыняка? Ну так, мы ж яго забівалі некалькі разоў. А контрацца ў сэнсе для гульца, як яго пазбегнуць? Ты маеш гэтае на ўвазе? Як я чакаю? Доджыць? Па-нармалёваму.
Так, а я так бачу, што ты аўку кожнага дня зменюеш, а чаго не? Не, гэта проста наступства таго, што мінулая аватарка мне не падабалася, я ж казаў пра гэта ўчора. І пры гэтым мне вельмі спадабаўся водгук, падаецца ВРВ, што сапраўды ён больш пасуе. Па-першых, бівітаначкі. Вітаса, що як дражэнькі, выдатна все, дзякуй велічэзна. Працуем, пакутуем, але ўсё перамагаем. Вось, таму сапраўды ён правы, што яно пасуе да надмагілля. Таму я сёння падумаў і вырашыў, што калі ўжо самы папулярны смайлік у мяне вось гэты вітанні, от чуеце шэпт? Вось тут недзе мусіць быць маё наступнае. Чакай, што гэта зелёненькае? А ну сюды хадзі. Ля, не дае сканаваць. А вось гэтага ў мяне не было. Куля галоў. Добра, што паспеў. Табе што, заняцца няма чым? Лётае ён. Ідзі на працу, на завод. Чакай, дзе мой палонік? Я нешта згубіў яго. Базу бачу, а палоніка не бачу. Во. Так, шэпт. Адкуль шэпт ідзе? Та ідзі ты ў пекло, бляха. Прычапіўся. Куля галоў гэты. Ля. Рэактыўная цяга. Так, на ранішніх этапах ён кідаецца на гульцоў толькі калі ходзіць па аднаму. На групу не кідаецца ўвогуле, проста лёда данул. І што сабе? Раней было так. Трэба праверыць, ведаеш? А гэта незалежна ад складанасці і ўсё такое? Тут нешта. Што гэта? Гульня кажа, не твоё, не твоя справа. Так, а дзе шэпт? Это вось гэта рэагуе, мабыць, все ж таки выглядае драпежна. Што гэта за гукі, гэй? О, бачыце, у нас тут ёсць нешта. 100% гэта іншапланетнікі пабудавалі. Тепловы рэактар. А, ён у нас ёсць. Можа, гэтыя чарцяжы сабе здабылі. Detecting powered fabricator systems and construction materials. Advise construction of a regional base camp. Што там бурва? Турбіну мы так само сканавалі сабе. Балоны. О, гэта будзе добра. Палепшаны ласты. Ажно 3 чарцяжа на палепшаны ласты патрабуецца, шалець. Так, шановныя, зараз прачытаем. Можа і залежаць ад складанасці, трэба правяраць. Ну так, трэба памацаць, як кажуць. Так, дзе тут уваход? Вось тут уваход, добра. Адсюль пачнем даследаванне. Дзід, ты ўчора казаў, што табе заёбваюць на рабоце, што і не надта багата юзаеш шаі. Я ўчора навіну прачытаў, усё можа дуже змяніцца. Cancelled its internal cloud code licenses this week after... Я чытаў гэта, я ведаю. Так, гэта, дарэчы, Рэйвен таксама ўзгадваў пра гэтую навіну пазаўчора.
Weber CTO sent an internal memo warning the company burned through its entire 26A budget in just 4 months. American AI software process. Глядзі, тут же ж дрымер шмат што было за гэты час ужо з гэтым шаі. І даходзіла сапраўды да нейкіх абсурдных рэчаў. Ідзе яшчэ там пісчыць. Вось гэта. Двигуна нейкага. Начальниця, вибач. Завжди хвильку Рубіна, це то, що ти біля Аполлоніка, саме так. Прошу прямо на південний схід від дослідницької бази, десь 500 метрів, поки не знайдеш уламки цикади на високому месі. Проблеми фарми і не роби шуму. Південний сход, 500 метрів. Південний сход. Це захід, це схід, 500. Це відкриті води. Шалець. Там же ж буде гэта, бо 100%. Copy. Can't we just wait for them to finish him off? He's got Nahima's super scanner. She'll murder me if I lose it. Try to scare the tailings off. I'll get a team out Я граче. with effects. Boss, I've picked up На мене тут пара хвостов і наш недорослі головики, можеш вихилятися. to evade. Boss, her tadpole. І про наш єдиний глибинний модуль. Глибинний. Божахна. Не роби нам. Запишемо ідею тут для курултайського аналізу. Так. Нечто починається у нас тут. Це можна з'їсти. Тільки чекай, ми пойдемо туди на паўднёвы сход. А, ля, шафы ёсць, а паглядзець, што ў іх не даюць. Гаўняшкі. Паліпшваць... О, вось што мне трэба будзе ўсталяваць у бліжэйшы час. То бок у нас не апошні гэты міт. Гэта выбачаюся. Батарэйка. Не апошні стрым па гэтай часціне, у нас яшчэ будуць паляпшэнні. О! Дароўкі. Энергію. Нам трэба ўсталяваць батарэйку, так ці што? Так, я зразумеў. Ведаеш што? Давай-ка мы возьмем вось, не, вось гэта. І... Чакай, не тое. Так, виймай батарейку. All systems online. Power. Ось так. Полетели. Боже, квітанашки. Давай, розповідай, що до чого. Запускай, ну а. Так, це найвіддалішня точка, до якої дісталися мої перші проходці. Вони назвали це місце захищеною зоною. У журналах є висилання, які ви, можливо, захочете перевірити. Аполлоній з глибинним модулем пішов на паўдзённий сход. Напрямок 165 градусів. Уламки посадкового модуля цикади впали у напрямку 120. Пара дрібніших шматків потонула у напрямку 105. Також десь під цією базою має бути сховок з припасами. Почне шукати чорних скринь в регіоні. Ще одне. За минулі 10 тисяч годин цю базу відвідували декілька разів. І це були не люди. Зрозуміло. Та бо ще тут хтось є опроч нас. А ти нас пропустиш сюди? Уся ну що? Ля. О, видатно. Я така повернуться батарейку мне дали. Переробник. Так, что вы там понаписывали уже? Я еду у Торунь сегодня. А что ты там забылся? Другая частка аватара. Не-не-не. Георгий Юль Ольсевич. Ха-ха, Ольсевич, это ты. Пишу заснованный аккаунт. Вітаночки тобі. А що ти забувся у Торні? Що там цікавого такого? А ну розповіді, може мені так само зацікавить. Шаї добрий інструмент, але треба його пхати паўсюль. Були і такі компанії, моя компанія у тим ліку. Яна
просто спрабую зараз, калі вяртаемся да размовы пра шаі і пытанне дрымера, менавіта так спрабую зараз зрабіць мая кампанія, прынамсі ў маім аддзеле, назовем гэта так, тому што ў нас 7 аддзелаў, вось, і мой аддзел спрабую перайсці. У нас было некалькі шаі праектаў ужо, і зараз мы вядзем адзін з асноўных фінансавы праект на шаі, і не ўсё ідзе гладзенька насамрэч. Не ўсё ідзе так добра, як мы гэта меркавалі, не так усё кепска, як гэта магло б падацца на першы погляд, але сапраўды вытрата на праект скарочаная прыблізна ў 2 разы. Не ў 3, як мы меркавалі, а ў 2 недзе. Вось. І таму тыпу гэта і з'яўляецца пазітыўным прыкладам, таму яны так і пхаюць. Вось. Ну, думаю, прайс будзе які за кожны запрос у шаі. Слухай, з прайсамі там сапраўды ўсё цяжка, ёсць інфа праскоквае, што яны дасюль яшчэ underestimated, так званыя, то бок яны выставілі прайс на выкарыстанне шаі ніжэй за тое, што патрэбна. Вось праз гэтае Microsoft зараз гэта і робіць, яны проста перастрахоўваюцца. Падбага юрыдычных рэчаў, так, вось таксама яшчэ юрыдычнае пытанне наперадзе, то бок гэта не ўсе праблемы, якія яшчэ выкрытыя, але як інструмент пад некаторыя свае задачы у гэтым сэнсе я ўсё ж такі падтрымліваю Рэйвена, калі кажа, што ён занадта пераацэнены. На сённяшні дзень гэта так, сапраўды гэта так, я згодны. Так, я там буду гуляць, піць і есці, цікава гучыць? Не, не цікава. Гуляць так, шпацыраваць так, піць і есці я і тут магу. Мы зараз трэнім шаі агента для саппарта, які нас заменіць пасля таго, як мы яго натрэнім. Я ведаю, Божык, пра што ты кажаш. Не так надоечы я з букінг саппартам такім размаўляў. Там як і назвалася Эва, падаецца, у іх і назавецца. У Польшчы. Вось, та яшчэ дурная кабыла. Вось. Так, я сваім Twitch-аккаунце не магу пісаць так, як патрабуе, праверыць, і ты гэта. Маё сапраўднае імя. Ты ведаеш маё, я тваё. Усё нармалёва. Алексеевич, не пераймайся. Так. Лёха, вітанышкі, вітанышкі. Так што так, гэтая вось справа з шаі, яна толькі ж развіваецца, ўсё яшчэ свежае, ўсё яшчэ ў працэсе, таму не трэба тут. Так, не трэба тут панікаваць. Усё пакуль што добра і... Што ў нас там, дарэчы, 72, дайце я выйду. Так. Направіць яго. Што ў нас там наперадзе? Чакай, вось гэта вось што. Незразумела пакуль што. Паўднёвы, так, паўночны. Паўднёвы сход. Паўднёвы, так. Вось так мусіць быць, правда? Гэта паўднёвы, 150-160. А неяк, слухайце, можна сабе адзначыць гэтыя сігналы? Цэнтр падтрымкі, першы табар. Руіны. Гэта руіны у нас там. А чаму б не паплыць туды? А, блядь, гэта вось яны і ёсць. Ну якія ж гэта чужапланеты? Ох ты! Дзякуй, велічэзны. Магнатэрыю запусцілі. Штосьці падобнае на чужынцаў, памятаеце? Ну, амаль што. Ці гэтыя протасы у Старкрафце. Пятніца будзе магнатэрыяй, не кажы. Так, зараз мы тут гэтае зробім усё. Опана!
Прамазаў. Амаль што. Не скануеш? Ну і халера па цябе, калі нават сканаваць нельга. Так, паўднёвы сход, кажам. Ну, паплылі, я так мяркую, трэба па дну паўсці. Ось так, то бок там было 150-160 недзе. Градусаў 105. Уля, што гэта? Уля-ля. Што за галапупенькі пайшлі, я такое ухваляю. Магнатэрыя. Гэта наша магнатэрыя такая. Розетскі камень. The glyphs on this monolith present the same messages in two languages. Нормас. Symbols known from 4546B and an unknown writing system designating alien language Axum Radial A. Скануй. Translation underway. Locate examples of Axum language to test and improve translation. The Noetic advisor has transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. Вертайся, кажа, у ратавальную камеру нашу, капсулу. Гэтыя вось пачвары не скануюцца, правда ж? Падводных протасаў я б паглядзеў. Не, ну, калі ведаць субнаўтыку першую, ты ж гуляўся, напэўна, у яе. Гэта каб схавацца ад спрута таго, то тут мы іх не сустрэнем, хутчэй за ўсё, мабыць, толькі ў самым-самым канцы. Глек. Так. Паўднёвы сход. Я бачу, вось мы тут непадалёк жа ж паўзалі, правда? О, глядзяць на мяне ўжо. Галавікі, вось яно што. Тут і гнездо, таму іх тут так шмат. Стопе, свае. Ёб твою мать, ты глядзі, што знайшоў. Давай. Што гэта? Яшчэ бачыце, акула нейкая тут унізе. Але яно крытычна, я так разумею, мне трэба будзе і балоны пад гэтыя паднесці, каб тут нешта вывучаць. У гэтых мясцінах. Нармалёва. Ось тубы засканаваць, пачвар, бачце, плыве. Галоўнае, каб яна мяне не з'ела. Альтера. One colonist black box on site. Гэта нашая Альтера. Так. Не праходзіў, яшчэ нават не набыў, але планую. Як так? Рэйван, ты што, табе спадабаецца? Я ўпэўнен, там... Ну, хаця там не так змрочна, як ты звычайна любіш гэтую справу, але там, ну, такая шыкоўная гісторыя, мне яна так спадабалася тым, што гэта ўсё было ось як тут таямніча, ажно усрацца. А потым высветлілася, што ўсё гэта было памылкова, крацей. І што не такім, як яно здавалася ўсё падчас праходжання, крацей, шыкоўна. Я быў вельмі задаволены, калі прайшоў яе да канца. Що там, нічога няма апроч гэтых двух?
намякаю, давай зрабі ліхтарык. А я не хачу. Мне шкада ресурсаў на ліхтарык нейкі там. Оно плыло ніби рука. О, медный дрот. Зберагайце спакой. Seek fresh water intake. Так гэта мы хутка зробім. Вось тут у нас штосьці. Hello, Black Box. I am almost out of oxygen. The tailings have taken me into a cicada wreck. I think they want me to show them how our technology works. They are very interested in Nahima's bacterial scanner. Too bad they crushed it when they took it from me. Still, a good chance to observe them up close. They are crawling directly on me, all over me. They have many limbs and complex mouth parts, and no sense of personal space. It is pitch dark, but I can hear their clattering, the snap of their claws. Жудасна. Так, чакайце, я зараз яшчэ раз праверу, што там у нас. Можа, нешта прапусціў усё ж такі. Ну, гэтым яны прафесіяналы, саспенсу усялякага накінуць. Гэта праўда, так. Вось, але шчыра скажу, што там нават больш таямнічага у параўнанні з другой часткай. Другая частка, яна такая, ведаеш, лайтовая ў гэтым сэнсе. Каб толькі не заблукаць тут, слухайце, хлопцы. О! Аднавілі сабе. Тут пусто. Біосканер нейкі. This scanner modification employs cultured alien bacteria to spawn metallic markers. You will notice that happy bacteria smell like beets. Доступно доследование на объеме эффективности. Готовьте биосканер. Серьезно? Ах, это то, где мы плавали только что. Я хочу назад. Чекай. А як гэта балон тут ляжыць ужо 10 000 гадзін, га? І ўсё пускае гэты воздух, гэтае паветра. Так, зараз мы залезем у Аполлонік, будзе пачытаць, што ж мы там даведаліся. Больш падрабязна. І зноўку ноч. Так, журналы. Гэта модифікацыя сканера выкарыстоўвае вырашаны журналах бактэрый для прадукавання металёвых маркераў. Памяце, що шчаслівыя бактэрыі пахнуць як брак. Є контакт уламок космічнага алтара, наяўна аднак у чорная скрынька. Значыцца, мы гэта ўжо знайшлі, што неабходна было. А гэта вось тое, што мы гліфы там вывучылі. На цьому аналіз паказвае теж паведомлены двумя мовамі. Сімвалы архітэктуры з знанымі і невядомым пісьмом, позначаючы пісемнасць, як аксумскай радыяльнай типу А. Мова аксент, щоб тестація паляпшаць пераклад. Што у нас тут ёсць? Гэта мы ўжо бачылі, мы даследавалі іх. Программа Андер. Нам казали ж павярнуцца да Нуа нашага.
Я ж памятаю толькі, што ж было. Вось калі мы даследавалі руіны той базы і давалі гэтыя накірункі. Так. 1800. Ежы нема, таму паляцелі. Будзем плыць пад паверхню, я вельмі спадзяюся толькі на тое, што спрут намі не зацікавіцца, пакуль мы тут будзем плыць. Вось рбануў. Так. Дрывер таксама казаў, там падаецца 2 стрымы, таму што гэты чалік цёрбае так, нібы гэтае. Я ўжо не памятаю, якую асацыяцыю ён там даваў. Зварачна, калі на глыбіню спусціцца, там я памятаю, што мне вельмі падабалася з гэтай глыбінёю, што біёмы не надта моцна мяняюцца, ўсё даволі прадказальна, але становіцца больш шырока, я б так вось выказаўся на гэты конт. То бок ты паляпшаеш сабе абсталяванне менавіта для таго, каб залазіць усё глыбей і глыбей і глыбей. Advisor has transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. Так, вяртаемся. Вось, таму вось гэтым было прышпільна, праўды. Так. У наступным тыдні вучуся, бо 1 чэрвеня панядзелак. І то добра, вучыцца гэта добра, так. Нейкая вада зялёная, слухайце. Як гэта мора такое можа быць? Я ж памятаю, што мы сканавалі яшчэ крылы для гэтага вось апалоніка, і чаму яны ў нас недаступныя для вытворчасці? Троху не разумею. О! Зараз будзе нам шчасце. Ау! Ось курва. Пайшоў прэч. Гаўно. Блядь, нічога не бачна, проста нічога не бачна. Галоўнае, каб толькі нам апалоніка гэтага не сапсаваў. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. 1 сотачак. Не даплывем. Не даплывем. Адчапіўся? Гаўняшка. Вось каб, мабыць, крылы ў нас нейкія былі, то можа мы б яго пазбегалі. Не было б так цяжка. Так, на ўзбярэжжы цімела багата. Хватануў за дубку, но недзе там хапануў, так. 100%. За нешта трымаў. Самае дзіўнае, ведаеце, я глядзеў гэтыя спідраны субнаўтыкі, бачу, як хлопцы проста яго пазбягалі самай базавай механікай. Вось з гэтым мяхом скакаць над вадою, як дельфін. Проста не паспяваю за табою. Так, давайте-ка мы... 27 батарейка у нас, трэба яе будзе заменіць. Батареечку.
Хлоп. На тобі гетою. Welcome aboard. Зараджайся. Так, а як поглядіться, зараджаються і на ціні? Ніяк не поглядіться. Мені таке відчування, ніби вони не зараджаються. Ніяка лухта. Тебе там стазис гармату не дали? Тут гарматаў нема ж. Тут ніяк не магчыма супраціўляцца вось гэтым пачварам. Так, што па ежы? Ежы нема, трэба будзе збіраць. Так, рубіна. Another black box. Чарговая чорная скринька, гэта знову рубіна. Галасове дані частково відновлено. Напад галковиків. Вони підстерігають зовні, скоро побачимось. Очевидь, вона змирилася, що не вибереться живою. Like she didn't expect. Це непродуктивний спосіб мислення. Not a productive А втім, це також може бути свідчення її віри у біокапсулу і свого НОА. in her bio. Координати сигналу вивантажено в ОЕП. Signal location uploaded to PDA. Ну і добре. Тобок, у нас руїни і ось рубіна там. А, ну ми туди плили і не доплили. Так, треба половити криху рибу. Тільки що тут була зграя. Во. Сюди ході. Так. Слімаки. Бо піць нам так само треба. Welcome aboard. Тиц. Дрот. Так само. Кислоту так само. Батареечка добра, калі з нами ёсць. Ось можна так зробити. Оп. Зараз посмажем собі рибки. Так, гэта павінен быць парцякі, твой матыль хапае ставіць на зарадку. Так, чакай. Сам гэтым кажаш ставіць на зарадку? Там же ж няма такой магчымасці. Так, што ваду я зрабіў? — 25, добра. Мала вады зусім. Гэта мы з сабой пацягнем, але ваду трэба яшчэ сабраць сабе. Паглядзець трэба, мабыць, мы нешта ўсё ж такі маем на даследаваннях, можа збудаваць гэтае самае. Слімачки. Где тут? Во. Ще. Ха-ха, говно гэта, я памятаю, на мяне спрабавала укусіць. Так, вертаемся на баску. Так, атрымліваецца, не зараджаюць, фотаграфуеш слімака. Ну, не, мы яго на ваду пераўтвараем. На жаль, не пашанцавала слімаку. Что ты, спадара, не ныешь? 30 seconds. Welcome aboard.
Так, давай ежу. А куды дзеліся тарпеды, электрастрэлы? А ведаеш, перад пачаткам рэлізу вось гэтага яны казалі, што ніякай зброі супраць жывёлаў тут не будзе. Тыпу яны за эко. Так, 3 і... Так, давай. Тыпу жывёлы патрэбныя нам усім. Іх нельга крыўдзіць. Ну і все такое. Так, будаўнічы, кажу, будаўнічы. Што ў нас ёсць? Што ў нас з'явілася? Так, унутраныя сцены, зразумела. Так, стыкавальны модуль, угалоўка. Тытанавая штаба. Во, слухайце. А ну давай, я не памятаю, я ж не рабіў яго, праўда ж, гэтую стыковачны модуль. Я зрабіў толькі вырабніка. Давайте 30 секунд пачакаем. Нейкая лявацкая шляпа ад B-Suite Incorporated. Так. Яны, дарэчы, пачулі гульцоў. Літаральна я ўчора ці пазаўчора глядзеў відос, дзе яны казалі, што дзякуй за фідбэк вам велічэзны, нам гэта вельмі карысна, мы зразумелі, што гэта ўсё не вельмі вам патрэбнае. Мы хацелі як найлепш, карацей, яны гэта выправяць хутчэй за ўсё. Так што, калі будзе поўны рэліз гульні, яны хутчэй за ўсё гэта зменяць. Так, о. Что ты курва выёжваешься? А ну. Падаецца, ці было недзе тут блакітнае такое? Стопе. Давай пашыраць наш модуль. Вось гэтую часціну. Комната. Нарасціць тут мы не можам. А ў гэты бок можам. Так, я спадзяюся, гэтага хопіць. Welcome aboard. Гэтага ж хопіць ці не? Сюды. Оп. Перашкода у зоне будаўніцтва. Якая? Давай у такім выпадку паглядзім, можа, вось. Табе гэта перашкаджае нешта. Што за малая яна, тыпу. Да ёб твою мать. А, можа, гэта, слухай, мешае зараз. Так. Давай, адганю пакуль што. Пакуль у нас тут будаўніцтва ідзе. О! Нарэшце. Так, хадзі сюды. Оп. Усё. А зараджацца ты будзеш, курва? Бо гэтае не зараджаецца. Так.
Можа быць, дно сильно блізка. Не, бачыш, там гэты мешаў апалонік. А чаму сёння няма шуму, калі размаўляеш? Не ведаю. Не ведаю, Лёха, у чым справа. Так, пойду ў кальянку каля першай гадзіны. Нішто сабе. А працаваць хто будзе? Так, гэта у нас усё ёсць. Скрыня. Нейкая шламаўская, незразумела. Так, блокаў сілкавання, біярэактар, электрычны кандэнсатар. Тут у нас змен ніякіх няма. О, можна біялабараторыю паставіць. І што гэта даецца мне? Налаштоў ваша адаптацыя. Не. Transmitted an alert. Вось гэта трэба. The life О, божухна. for convenience. Зноў пайсці да гэтага нова. Так, Цэлесцін. Мы, дарэчы, я не бачыў Цэлесцін дзе-небудзь. Гэта вельмі дзіўна. Што за элемент такі Цэлесцін? Так, давай пабудуем нова. Мы паціху пераязджаем сюды ў гэты вось блок. Что ты там хотел, Анита? Columnist Black Box. Были на чорну скриню колоністки. Другая утрата Аніти Готштальс, голосовые дані частково обновлені. Та моє тіло, яке я віддаю тобі. До цієї місії Аніта бракувала мети. Вона втратила віру. Я на таки не здатний. Мені навчали з урахування однієї єдиної монолітної закованої у вольфрам мети. Я можу роздрукувати, підтримувати, а за потреби обнуляти колоністів, що зберігаються в листці номер 3. Tungsten clad. Я мономаніяк. Якби я захотів чогось іншого, чого завгодно. Я мусив сам собі виразити це бажання у формі пояснення, яким чином це допоможе колоністам з колиски номер 3, таким як ви. Wanted something else. Координати вигружені. Добре, дякую. Так, видите, що я ще хотів, мабуть, роздрукувати ось тут. Так само. Каб не бігати туди през коридор. Так, і що ще ми можемо побудувати? Тут шафа покуль хапає у нас, правда? О, тепловий реактор. Але ён усталёўваецца, наколькі я разумею, так, на цяпло, на крыніцу цяпла. Па тэхніцы у нас што ёсць? Пражэктар нейкі працоўны. Маячки. Ну, мэбля знаёмая штука. Бочки усялякія. Плакат, скат. І халера тут нема цікавага. Я, шчыра кажучы, лічыў, што у нас все ж таки нешта будзе. Вось я зведаю, што ж ёсць зараджальная станцыя не толькі для вось гэтага элементаў, вось для гэтага, але і для звычайных батарэек. І чамусьці іх у нас яшчэ нема. Паляпшэнні. Ніякіх паляпшэнняў няма. Ну то шо мы? Поплылі, я так разумею. Ось у нас там дзве чорныя скрыні. Спачатку да рубіны, бо 300 метраў ўсё ж таки менш, а потым ужо да той. Біярэактар гэта ж тэмы, зарадзіў туды нейкае іншапланетнае яйка і чыліш. Я памятаю, што ў першай часціне яно не так працавала лёгка, як падаецца. Там трэба было пастаянна яе пампаваць гэтым біятаплівам, палівам, выбачаюся. Так, гэта скрыня. Ну гэта, бляха, далечыня такая, што ёсць, ведаеце, ўражанне, што варта будзе рабіць базу там на месцы. Та чапіся ты, паскуда. Хто цябе чапаў?
Ведаеш, Лёха, слухай, наконт збочнага гэтага шуму учора, мабыць, праз тое, што я зранку не запускаў асобна АПО, эквалайзер. І ў такім выпадку некаторыя мадыфікацыі не працавалі як належыць. І зноўку, бляха, нехто там штурхае у сраку. Так, ну вось тут прастора ўжо гэтага. А мы вымушаныя вось тут ад яго хавацца. Што, адчапіўся? Проста вось так вось адчапіўся? Бачите, як ён нас шукае ровно. А можа вось гэтае, слухайце, з'яўляецца цыстэін, як яго там. Это соль. На жаль. І ось тут я вылажу, і недзе тут голас гэты. Чуеце? Holy hell! Damn, we made it! When those things... Tailings. When the tailings came after us, all I could think was we aren't going to reprint. This is it. I finally get to go outside, and the first thing I do is die on a spear. Well, let's sort this cash into take and bury. Why didn't Sophie let you outside? Why didn't I ever do any work, you mean? Hey, you always seem cool. I just never saw you do anything. I'm keeping something secret. If I ever got sick and reset, Sophie wasn't sure she could convince me to keep it secret again, so I had to stay safe. Ruby gets killed all the time. Really freaks me out. Yeah, she asked me to listen to a recording once. Thanks for talking me into leaving her. What? I mean, I would have gone looking for her, and The maze field would have got you. I can hear the tree twinkle. It wants me to go into the sea and feed myself to it. If you do that, you'll never see Ruby again. Yeah, I know. Anyway, we can't stay here. Tailings don't like the open plains. We can build there and start scanning for the Jubilee. Аллера, я так разумею, бляха, у нас праблема зараз. Мы не зможам даследаваць гэтую часціну. Таму што яна ніжэй за нашыя магчымасці знаходзіцца. Бачыце, вось там они-то ўнізе. А мы тут па нейкім караблі іншапланетным павошкаемся. Дай папіць. Жудасна. Алекс, вітаначкі. Спойлеры, спойлеры. Якія ж тут спойлеры? Хто цябе чапаў, ідыёціна? Плыві сабе далей, як табе зручна. Так, ну вось у нас анітка там. Так, 240 метраў, і нам далей на Аполлоніку ўжо ніяк.
На жаль. І ми, наколькі я пам'ятаю, так само не можемо, правда? Ці можемо. Ага, 300 метров, мы тут плаваем себе. Гэта ліфт, які у нас так ёсць. О, мутація апошняя. Анітка. Is gone. They destroyed themselves. We are now the only survivors. Оцелели. The ones who walked away in search of Jubilee. All of you have asked me, if we want to escape the cycle, why do we still have the biobeds? This is why. This angel comb is sick. Уровень ключа нас, я вирішила. Оцей поклик. Кажу йому, що ми цілий я даю за тебе. I say to it, this is my body, given for you. Ну все, короче, Анютка поехала в глуздом. 30 seconds. Так, слухайте, у нас есть некая прабла. Як нам подвысить нашого гэтага палоніка, каб ён мог глыбей залятаць, бо нам ледзь хапае паветра. Oxygen. Плюс бачыце, мы калі так, дай-ка я выплыву. Вось, калі мы там знаходзімся, мне ледзь хапае да гэтай платформы даплыць, а там у нас мутацыя. Халера. Складана, пакуль што. Поинтов 10 на электрычнасць дадаць. Магло, але не дадаем. Так, там трэба ўзмацнены корпус, ну і хутчэй за ўсё іншы тып субмарыны. Ну так, можа быць. Але пакуль што бачыш, ніякага дрэва нема, ніякіх падказак, дзе гэта шукаць нема. Мяне больш за ўсё хвалюе тое, што... Ось, там яшчэ штосьці ў нас стаіць. Мы гэта луталі ці не? Мабыць, не. Хвалюе тое, што у нас ёсць прылады, якія мы ўжо даследавалі, але я іх не магу апрануць праз тое, што слоты закрытыя, зачыненыя. Разумееш, што бок, як іх разблакаваць, я пакуль не ведаю, тым больш, што я бачыў струмеры, якія... Пайшоў прэч. Што ты да маленькіх даёбваешся? О, ну. А где наша гэтая рубіна? Вось, так што ёсць такія яшчэ тыповыя праблемы, але чамусьці мяне нейкія цяжкасці выклікалі яны. Недзе, нібы недзе я штосьці не даследаваў, разумееш? Не-не-не-не-не-не-не-не. Я не хачу. Чапіся, не чапай мяне. Піу. Дзе рубіна? Так, рубіна недзе ў іх пячоры сядзіць. Пашалець. О, з'явіўся зверху. Бачылі як? Field Lord Suda
I'll sing Observing the Axum Tailings in the Karakoram Ruins. My reprint site is base camp near the observatory. This time they killed me right away. They really don't like us coming into the ruins. They're obviously capable of communication and social behavior. Why are they so damn hostile? According to Nahima's research, we are the only life on this world not infected by the Protea virus. 48%. Virus provokes violence against the uninfected? I don't know. It feels too convenient. The natives hate us because they're sick. More likely, they have good reason to distrust humans. And they know we come back when they kill us. So, maybe they are communicating. Maybe they're trying to teach us. You cross this line, you die. Це, правда, своєособливий спосіб комунікації, правда? Так, недзе я тут бачыў уваход у пячорку гэтую. Можа, гэта вось элемент, які ад мяне патрабуецца. Так, усё. Вось гэта што? Цэлесцін. Вось тое, што мне патрабавалася, каб зрабіць тую штуку. Ау, ау, ау. Балюча. These Celestine deposits form when sulfur-shelled protozoans die, faster than their remains can dissolve into the seawater. А чаму ты не хочаш яго сканаваць? Мангавы галавік гэты. Блять, іх тут шмат колькі. О, бачыце, тут яшчэ да паляпшэння было Chemicals are critical to deep-water operations. для Аполлоніка. Типу цяжкае шасі. Так, а дзе гэтая бляха? Рубіна ці якія там? Трэба падыхаць залезці. Ідзі нахер. Ось гаўно, ну. Ласты склеила дзяўчына, бачыце дзе? Black box for Cord. Sorry, boss. Couldn't make it to the southeast rack. Forced down by Needler attack. I gotta make repairs. They're waiting for me outside, and I'm all out of med kits. I'm gonna dump my flares, grab the depth module, and swim for the research camp. See you soon, one way or another. Ruby out. Ухилянты. Так, все. Тікаємо отсюль. Так, добре, ми двоїх знайшли. Нейку інформацію зловили. Що ще тут може бути? Ось тут я був чи ні? Ні, не був. To any survivors of the Coral Gardens habitat, I am pursuing Nahima towards the World Tree. She has been compromised by Macefield syndrome and wants to eradicate humanity on Proteus. I'm going to stop her. And, if possible, destroy the tree. Do not believe anything she tells you. She is determined to kill us all. I'm leaving supplies for anyone who comes after me. If you lose my trail, assume that I failed. Find Nahima. Kill the tree.
Good luck. Забіць дрэва, кажа. А дзе ты пакінула гэтае, слухай? Прыпасу, я нешта не знайшоў, гэй. Вось гэтае? Срэбра? Не падобна. Так. Ніхара тут немає. Некая пиздоболка. Есть отшивание такое, правда? Так, галоўнае пытанне. Наша капсула кіламетр адсюль. Вось, чужапланетныя руіны зусім побач. Калі мы пабудуем тут сабе нейкую баску. Я собі печора. Деду Харасіч ленточный червь. Быть ухилянтом не потужно. Маешь рацию, так. Я згодны. Так, ну тут можна нейкае, слухайце, зрабіць. Каб адсюль ужо можна было лётаць. Адзінае, што мне не падабаецца, гэта... Мат ресурсаў патрабуецца, па-першае, па-другое, зараднікі, ўсё гэткае. Трэба будзе будаваць, а яны ў нас нават там, на матчынай базе не працуюць. Давай, павернемся. Трэба будзе пакурыць гэтую тэмку, як усё ж такі развіваць гэтыя модулі свае. З ластамі зразумела, я абсалютна ўпэўнены, што калі мы знойдзем трэція ласты, то, адпаведна, у нас будзе чарцёж, які дазволіць нам зрабіць гэтыя палепшаныя ласты, але гэта нічога не азначае, таму што... О, дарэчы, а гэта што такое? Вайна не даследуецца, а тут... Оу! Батарейка. We could just blast through. Yeah, and if we're lucky, Nahima kills us and fills our biobeds with concrete before the tailings get to us. This is the history. We can't blow it up. They do The door Гэта дзверы. An Altera generator would destroy the alien electrical system. Locate an alien generator to gain access. І як яны тут атрымліваюць сілкаванне, цікава. Так, ну што, зноўку паплылі каля гэтага монстра. Ён ужо нарадзіўся побач з намі. Хаваліся. Плывем. А тут можна мяняць назву малога карабельчыка? Ой, слухай, я не глядзеў гэта, мабыць, так. У мінулых часцінах то можна было, памятаеш? Всё, праехалі яго.
Мы ж даследавалі гэта ўсе рэч, ці не? Не, нешта тут пішчыць, то бок мы нешта не знайшлі. Хто там што хоча ад мяне? Табе што трэба? Гаўно. А, я памятаю. Сапраўды, я памятаю гэта. Такі побач з намі. Опа, заліп. Сребром. Часціна першая была весялей. Я згодны. Мне таксама падабалася яна больш. Як увайсці ў гэты? О, можа быць. Не. Mm-hmm. 73. Ну, вы бачыце гэта? Ён мяне сцежыць, гаўно. Пайшоў адсюль. Вось як яго дастаць? Ён жа ж там... Прыціснуў, бляха, ў кут. Абдымацца ён лезе, гаўняк. Наверсе, можа, ёсць што. Чакай. Халера, падманулі. Знайшоў! Ура! Знайшоў уваход. Бля, і тут дзіра ёсць. Чаму яе не бачна было, калі аплываў усё? Блокі сілкавання, але гэтыя блокі ў мяне ўжо маюцца, слухайце. Ось яшчэ Нагема граў бога. Нагема штодзень пагналі. Яшчэ нахіліўся від Касталама. Пачувалася божеством, не прям богом, а... Ancestor of myself. This is what our bodies did before the first city. It felt like playing a game and winning. The most important game ever played. The damn thing is that I think the Marrow Breach was playing with me too. Oh, it would have eaten me if it won. Заповнений звіту про збитки. Evolution has equipped it to enjoy its work. Like no human could ever enjoy filling out a loss report. No one wants to hear about the meaning in nature.
The Mongolians have Tengri, the eternal blue sky, who ordinates the fate and balance of the cosmos. But did he save them from the Kara? No. Our sky is black, and we are done with gods. Capital has taught everyone that nature is a marketplace of violence, that natural selection is the same as competition, and competition is the key driver of evolution. Ну, хоть тут не напиздела. That nature is not operated by the same logic as a publicly traded corporation. The cynicism slams down like a hatch. Everything is a job. Fitness is profit. Profit is life. It's a trap. And I'm going to find the way out. The Noetic Advisor has transmitted an alert. Return to the life pod at your convenience. Ти погляді, як я вчасно прилетів сюди. Так, попить, поесть нема чого. Так, прибрати гэта і поскидати. До речі, треба буде побудувати ще нам приладу тую. Що ти хотів? Сінг нейкий з'явився у нас. Чорна скринька колоністів, і може ізолювати тільки одну удала сінг-біолога. І заточна ми вони додіб'яли трубу і забрали балони мела. Ти поможи йому, а я? Пам'ятаєте, як сінг підмовляв вас уявити найдивнішого чужопланетянина? Яким виявляється цих шламів? Координати сигналу там-та і там-та. Так, це знов, який буде здалеку туди плетів, певно. Так, внутренняя вон. Так, что мы маем тут? Модификация биосканера. Эмалёванное скло. Проводниковый кристалл. Боже, это что такое? Так, ударная броня может быть стронций. Троилит. Боже, на что за элементы? Так, целестина не хапаю уже. Системный чип. Так, можна собі, до речі, підвисити худкість його, добре. Системний чип, мені подається, ми можемо зробити. Ось і з'явилося емальоване скло. Емаль з істоти. Єбать, де це таке? Так, электромонтажный набор, медный дрот. Так у меня ж был медный дрот. Полярника. Системный чип, так. Руховики, во. Сюди давай. Можна 4 поставити. Що ти даєш, до речі? Знижає споживання енергії на 20% і накопі... Так, оптимізує працю руховика в режимі реального часу. Ефект накоплюється до 4 разів. В сенсі ефект Що це таке? Як я напрацюю? Галю? Тенгр у монголов, правда, великое синее небо. Так, не зрозуміло. У нас є некі елементи, які я у душі не єбу, я ніколи не бачу. І воно працює чи ні? Написано, що уключено ж, правда? Ні холера, воно тут не працює. Говно. 2000 метров, ёб твою налево. О, у нас тут есть биосканы некие потребные. Ганчака треба, біоскан отруйная губка, біоскан електричний жорді.
И тогда нам з'явятся модификации. Пассивные. Так, контроль. Сповольнює. Добре. І тут біоскани. То бок нам гэты біосканер патрэбны. Каб паглядзець, якія модифікацыі ще будуць даступныя. Так, биосканер. Биосканер, где ты? Что ты от меня потребуешь? Стандартный баллон мне не потребный. А гэта у меня шмаецца, не? Будаўнік, гідрагон. Налагоджувач. Так. Треба щось з'їсти ще. Пойдем скинем все лишнее это. Так, і цілий стин гэты, і дроты, дзве гумы. Батарейка хай з намі будзе, ліхтарик так само гэты вагенчык. Трэба будзе пашукаць інфармацыю, чаму не зараджаюцца у нас. О, ёп твою мать, ты паглядзі. Так, гэта у нас ёсць, а гэта шасі скат. Выделенное ядро и пласталева штаба. Давай поглядим гэтую штабу. Штаба гэта ж злітак, наколькі я памятаю, правда? Давай тут поглядим, ці у нас ёсць. Не то я хотел. Сюди давай. Во! Літій з титаном. Давай. Так, і мне ще треба быў гэты... Як яны сюди заплываюць? Вось гэты бах, ён быў у першай часціні яшчэ. Калі памятаеце. Рыба заплывала ў памяшканні. Так, мне патрэбны, во, ядро гэтае. Давай гэтую возьмем злітак зараз. О, 1,5 хвилини. Я зрозумів. Треба їжі наловити собі. Ще води так само. Вось чаму няма абсталявання, каб рабіць з гэтай салёнай вады салодкую ваду, га? Ну гэта ж база. И сюда ходи. Отляешься тут.
Давай, плывем, плывем, плывем. 30 seconds. Та уже ж. Welcome aboard. Давай поробім пакуль собі їжу, воду, а потім заберемо той зліток, який ми виготовляли. Все, шиковно. Доробив? Малечина. Так, чекай. Треба випити хоча б. Все, узяли. Пойдем зробимо собі гэтыя крылы ската. Може хоча б будем хутчэй перамяшчацца нарэшце. Так. Блять, яшчэ одна. Штосьці не паглядзеў, што дзве трэба. Дзякуй Богу, мы ліці недзе там знаходзілі. Так. Паўтары хвілінкі ён зараз будзе виготовляць. Я на хвілінку адыду. Так, на месте. Забираем. Как можно забрать? Ай, добре, давай мы сюда закинем. Кому ты не хочешь забрать? Идем выготовлять. Во. И... Что тобі куру перешкоджає? Перешкода у зоні конструювання.
что мы не туда заплыли. Welcome aboard. Так. Так, чакай, щось тобі. Що тобі перешкоджає? Малая дірка гэта ці што? Welcome aboard. Заглянеш у Discord? Вядома. А твой 3D-принтер можа гумовых жанчын нарабіць? Яны б тады былі вельмі карысныя. Я ў гэтым упэўнены. Не разумею. Нібы ёсць адчуванне. Возьмем будаўніка. Разбіранне возьмем. Што такое? Бля, здзекуешся ці што? А зараз ты зробіш тое, што я прашу? Ага. Так, змяніць назву, во. Перадкрыць меню, разбіранне. Так, давай, калі ласачка, мне гэта з будаўніка. Оля, апранули. Ці што ён хуценька нават. Так не падаецца, што ён надта хутка гэта зрабіў. Так. Ремонтный набор. Мяняй назву, кажа. Чакай. Чаму гэты скат ён толькі дае магчымасць змяніць назву? Шасі скат. Потужна лёд. Добра, давай. Я не бачу толькі его. Потужно лід. Ага. Куры скашчае межаванне па колькасці сімвалаў. Во. Ентер. Ну і калі адплыць ад цябе далёка. Глядзі, якая херня. Аполлонік накладаецца на потужны лід. Так, ну Аполлоніка-то можна, я не ведаю. Во, давай мы зменім вось так вось. Не, это не тое, что. А что прикрепить до узла? Нихуя себе. Инструменты можно вот так перевозить. Ля, я не ведал. Так, давай сюда. Перше собрать это все треба. Welcome aboard. Так, по-другое выгрузить. Выгрузить вот это сюда усё. Батарейку не, батарейку с собой буду. Так, по-другое. По-другое. Мне не подобается то, что у нас. Я хотел бы зрабіць в таким выпадку больше не к гэты бассейн, але ж праходзіць туды будзе вельмі нязручным. Так, где гэты, блядь, пашыратель? А можна цалкам вось? О! Будем по тем краю ходить.
Ось так. І трэба гэты пабудаваць наноў. Во. Опля. Было б шыкоўна, калі б вось гэтая штука яна б зараджала нам батарэйку. Вось кажу як ёсць. Крылы склаў. Добра. Але паходзь, што, бляха, я не разумею, чаму не працуе вось гэты. Піша, што зараджае, ніхуя не зараджае. Херня. Так, хадзем, скінем нашу ежу, ваду. Ну і трэба плыць туды, да Сінгха. С2. 4. Так. Одну ее туды. Ну, аптеку на всяк выпадок будем с собой возить. Туды. Это мой инвентарь, 2 рыбины. Вот так. Поплыли. Поплыли. Так, як там твои справы? Колькі нас зарад? 100! О! Яно зараджае. Ну ўсё, бля, праблема вырашана. Мне гэтая зарадная станцыя да аднаго места цяпер. Паляцелі да Сінгха. Мне б толькі знайсці яшчэ гэтыя новыя матэрыялы з тых, што мы там у чарцяжах знаходзілі. Было б шыкоўна. Так, можа дзірка малая. Ну, не, там перашкаджаў гэты, бачыш, Апалоній. Далі рухацца крыху хутчэй. Я ж тут лутаўся, правда? Хутчэй за ўсё так. Так, залятаем на чужинскую тэрыторыю. Ну дзе гэтая сабака? Рэснуўся? Рэснуўся акурат побач з намі. Гаўно. Аж мне на next тыдні новага калегу падставіць. Хоць пачнеш, будзеш навучаць яго тыпу. Ось так. Путенька шмых. Так, ну, вось я ще раз упэўніваюся ў тым, што можа быць тут і варта пабудаваць сабе баску. Вось менавіта тут. Бачыце, у нас тут нейкая ёсць плыня, тут можна ўтрыкнуць будзе. Правда? Давай пошукаем себе Тану. Поставим себе одну такую маленечкую квадратненькую помешканне, где мы можем себе будем... Ой, ёпта мать.
Туды давай. Памяшканне, дзе будзем аднаўляць сабе ХП, а потым раптам, калі будзе патрэбна, дык гэтае паставім зараджальнае нешта для нашага вось гэтага хлопчыка. Правда? Я лічу, будзе карысна. Так, комната. Так, повышей яе паднесці. Warning. Power offline. Та не пераймайся ты, божахну. Тут нам ведае, што патрэбны люк. А, дзеля гэтага кварц патрэбны яшчэ. Нешта ў дзеда скрипт-чат адваліўся. Не, ўсё працуе, паладзін. 80 стрымоў, дзякуй велічэзна. Не абсалютны рэкорд, але... 30 seconds. Та ну. Такай. Угу. Ходзім. Трэба ще. Титанчику, так. Так. Где мы тут ще можем что знести? А може, до речі, ось так справді? Ні, ліпше ось так. Нарощувати. Стоп, не то я. Все, скончилась магчымасць. Трэба шукаць у нас 30 seconds. зноўку. О, адзін, ага. Так. Гэта што? Гэта ж не... Свинец, так. Свинец, а мне б тут зараз титан. Ну, мядзяшка, вядома. Так, мне падабаецца, як ГГ без пальчата голымі рукамі. Так, плавае. Ёсць такі хіп невялічкі. Кварц. Дзе б знайсці кварц? Он бы мне вельмі прыдаўся бы зараз хаця б кавалачак нейкі. Але тут мусіць быць соль. Соль мне не патрэбна. Кварц, где ты можешь быть? Там ён у нас у гэтых, у ракушках усялякіх, правда ж? А тут яго не маем. Гэта титан же ж.
А, грибы нейкія, чакай, свінец. Так, я подумал, бляха, что это может быть кварц. Так. Так, ну ніби тут усё дастаткова. Гэтага нам мусіць хапіць. Так. Для энергіі што мы можам выкарыстаць? Вядома, можам выкарыстаць сонечныя панелі, а для іх мне трэба што? Таксама патрэбны кварц. Ну, блін. Так. Давай мы зробім наступне ось тут. 30 seconds. Чекай. Яно нікуды не падзенецца, а мы сабе спакойна пойдзем даследаваць, шукаць гэтага сінха. Ой, яшчэ 800 метраў да яго. Можа, дзе па дарозе знойдзем кварц. Я мяркую, што гэта будзе магчыма плюс-мінус. Срэбра ці кварц? Так, Целестін. Ён нам патрэбны. Патрэбны, на жаль. Ось наш кварц. Але ж толькі адзін, можа гэта вось таксама кварц, не? Падобны неяк. Там яшчэ два бачу. Вось каб былі ў мяне гэтыя бляха прыблуды на рукі, было б трошку прасцей, мне падаецца, гэта ўсё шукаць. Давай, вяртаемся. А цікава, чаму іншапланеты руіны падсвечваюцца ў мяне на мапе, а мая база не? Глядзім. Сюды давай люк. Там падабраць. До рэчы, цікава, што 3 купіны падабраў гэтага, вялікія купіны. Welcome aboard. Панелі. Каб у нас хаця б гэтая была. All systems online. Welcome aboard. Ёсць. Так, яшчэ тут крыху закінемся тытанам. Вось гэта ўжо можна падабраць і скінуць проста ўнутры. Грошы на 4-ю паўзе з'ела карупцыя. Чакай, не тое. Не. Вось гэта, мабыць, тут не патрэбна, але мы... Так. Што мне тут патрэбна? Мне тут патрэбна будзе зараджальная станцыя для нашага хлопчыка гэтага, праўда ж? Адпаведна, трэба рабіць дзірку. Гэта тытан патрэбны, так? І яшчэ друкарка гэтая. Медь. А медь тут непадалёку была. А друкарка мне на тое, каб
як яго виготовляць сабе, калі патрэбна батарэйкі. Welcome aboard. Ну і пры гэтым пры ўсім яна яшчэ дасць магчымасць нам усялякую ежу рабіць сабе. Раптам будзе недастаткова. Так, шафу нейкую можам зрабіць? Малую. Выдатна. Медь і ўсё гэта. О! Шоўкоўнае і гэта аддаем. Так, далей. Тытан. Тытан, каб сабе зрабіць гэту падводную дзірку. І паркавацца туды. Так, тут свінец. Там свинец, я так разумею, ружовый. Так. Ля, у нас тут побач з нами. You have entered a viral plume. All other microbial life in the seawater is dead. Use the sonic resonator to expunge bloom cankers and clear the infection. Да, я акурат гэта і хачу зрабіць. Ля, побач з нашай базою яшчэ стаіць гаўно гэтае. Трэба ачысціць. А ну, хадзім са мной. 30 seconds. Вось тут яно было. Так, я бачу чырвоную кветачку одною. Beneath this mesa has been eroded by hot radioactive water. Probable source, Titan rockpore. There may be an angel cone with useful adaptations nearby. Цікава. Яна закрылася, калі мы наблизіліся да яе. Ха-ха. Так, гэта ўжо штосьці новенькае. Паразіт у брані кажа. А ты хто? Так, а што карыснае маеш тут? Так, чакай. Мне трэба. Мабыць, адсканаваць. Там будзе нейкая падказка. Що за ўсё. Як што з ёй рабіць? З гэтай з чырвонай. Так, все, успокоились. Налетели, и там яшчэ. І схаваўся, так. Тут яно ў скалу сыходзіць. Оп. Мне падалося, ці я чуў нейкія гукі.
Так, гэта ўзялі, гэта з'елі. Вось тут у нас... Так, кварц, медь. Я не збіраў, падаецца, так? А дзе гэта, дарэчы, паскуднік, які мяне б'е пастаянна? Бо я бачу іх хвасты, яны забруджаныя. Добра, як-небудзь іншым разам. Я яшчэ павярнуся да вас. Так, чакай, дзе наша гэтая база? О. Welcome aboard. Так, давай будаваць. Давай будаваць. Робім спачатку вось гэтае. Якая яна вялікая. Так, давай вось так. Ага, і цяпер зараджальная гэтая, во. Штабы трэба. Тытанавая, срэбная і медная дрот. Ну, я толькі дрот тут змогу зрабіць. А каб вось гэта абсталяванне паставіць, дзе яно? Пераробнік. Слабая кіслата, медны дрот. Слабая кіслата ў нас робіцца з... Ага, з мяхоў. З ружовых. А яны тут былі. Чакай, дзе яны тут былі побач са мною? Во. Один. Вон яшчэ адзін бачу. Welcome aboard. Як кажуть, медний дрот і слабая кислота. Все гэта сюди перекидаем. Это поверни. Так. І вось гэта, мабуть, так само. Добра, і як ми можемо побудувати переробник. Готово тут. Зараз я б хотів тільки поставити собі більше панелів. Титан, медь, сребра. Сребра у меня тут не было, правда? А коли казать про солнечную панель, я сподіваюся только, что ее хлопить. Мабуть, не. Porque я пам'ятаю, там поднимается надто высоко.
Стронций. Стронций робится с целестину. О-о-о. Золотая. Так, чекай, у нас нема титану. Нема. Так, давай гэта з'їмо. Иди сюда. Справа есть. Нам потрібно ресурси, нам потрібні. О. Ось це моє. Так, ось медь. Треба сюди повернутися ще. Ну, тут неподалеку есть еще медь. Welcome aboard. Давай. Ось так, 2 штуки. Правильно я пам'ятаю? Две штуки мне потрібно, ці ні. Так, где это паскудство? Ось гэта. Так, 2 титановые штаби, 1 сребна і 2 дрота мед. Добре. Медного дроту покуль нема. Ось так. Отверточку сюди. На шафу мне не хватает титану. Повертаемся. Кварц. Добре, так. А что у нас по титане тут? Так, мне благо было б медь. Було б медь сребра ще. Тут не спотикалося, я не пам'ятаю, чи я зустрікав його тут чи ні. Welcome aboard. Так, добре. Це працює. Так, сюди. Готово. Так, а що я там казав, мені треба було на гэта? Сребне штаба, правильно? Зіно. Так, сребне.
Так, это у нас титан, медь. Да холера титана, не треба было никуда плыть. Они только зараз у тым, дзе знайсці срэбра сабе. Так, гэта кварц. Кварц и титан. Медь. Отчепитесь, малые. Так, кварц. Это все зразумела. Нет, там кварц. Лира, дай сребра. Литерально 3 кавалочки. Отчепился. Вот это что висит. Так, это кварц. Да. Медь. Тут у нас что? Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Так, мы это доследовали, так. Блин, холера, не маем. Полетели до Синха, может там будем. Пакуль што толькі тытан трапляецца усялякія кварцы, медзі. Дык гэта новы элемент яшчэ, які мы толькі даследавалі. Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Нешта бачу, некая зялёны ўваход, жоўты. Гэта мы чырвоны я спрабаваў сканіць, яна не давала. Штосьці няспраўнае ці што тут? Тут патрэбны біасканер.
aboard, Captain. О, аскепки. Так, треба замінити. Угу. На всякий випадок сканер нам потрібний тут більше. За нашу сякерку. Штосьці на версі ляжить. Мы не гэтую даследовали. Яно ўніз глядзець, падаецца так, мы гэтую даследовали. Здаецца, мы ўсё знайшлі, што нам хацелася. Так, нешта падобнае на срэбра бачу. На жаль, гэта не срэбра. Всё, мінус. Это наш Целестин. З улікам таго, колькі нам яго патрабуецца, мабыць, варта пазбіраць какой. Так, поплыли. Contact. Altera starship wreck detected. 3 colonist black boxes on site. 3 блэкбокси. Угу. Давай. ISO! The tailings! They got too far, they took their Ізо, тут шлами вони доп'яли тубу і забрали балони Мела. Іди поможи йому. І все? А, не. Давай кислоту ко мне шукать. Так. То есть это что? Угу. Тяжкое шасси Аполлоника. Я бачу, там ще далі є у нас. Аскепки. Тут є ще з правого боку, зрозуміло. Ага. Электричный жердя разблокирован. Так. Курва, стреляя по моему корабельчику маленечкому. О, лохот.
Так, ёсць у меня другие. Some spices somewhere in this. Зворотны резонатор. Серьезно? Что это увогуле такое? Ляпшальник абсталявання. Так, ён у нас маецца. Долго обеду. Я можа быць, чакай. Чтоб гэта было ўсё. 30 seconds. Трэба нам сюды падплыць. Пашукаць. Вода. Ежы нема, ты паглядзі. Трэба будзе палавіць. Так, а што ж гэта за пакойчык, у якім нічога не было пасканіць? І дзвярэй няма, і нічога няма? Мёртвая скамера. Забайцілі, каб я адведаў, і нічога не далі. Там колькі 70. Так, ось што мне трэба. Так, а дзе ж тады трэці? Бо дзёўчына мне сказала тут 3. Чорныя скрыні. Дзеўчына, робот. Гэта я возьму сабе, каб была вода. Трэба будзе зрабіць сабе воды. Так, каля. Давай сплаваем сюда. О, чертеж батарейки, выдатно. Сребра. Дякую. I'm a survivor of the Mongolian independent states, a colonist aboard the starship Cicada, and a debt slave to the Altera Corporation. I am with my friends Raul Isatolo, Udal Singh, and Malako Sansar. Of all the things I have seen and done, this thing is the most important. Якая ж? This
Its marker. Це указник як свідчення того, що ми відкрили рештки чужопланетної цивілізації на цьому світі, казаним Протеєм. This world. А Протеї у нас були у першій частці ще. Let our names be remembered by the workers and the pioneers. The computers call these aliens Axum. Something has happened to their civilization. The survivors guard these ruins, but they have been reduced to scavengers. Tailings. I think maybe the virus did it. Seized control of them and drove them mad. As it drives us mad. But I do not know. All I know is that I am here with my friends, looking on the work of alien minds. Так, на жаль, на мой жаль, нічого нового ми не довідалися. Та чапіся ти, божих, ну я ведаю, що ти злий. Тільки де знаходиться третя чорна скринька? По логіці мусило бути тут, правда? Сиротоскепків гэтых. А я ще подумав, що на кораблі яно буде там, в гэтых зонах. Так, давай подумаем ще неяк. На версії я там глядів, там не було. Тут... У низі я знайшов же ж одно, правда? Реактор. Так, все, інвентар повний. Давай повернемся на базу, зробимо собі хоча б попить. І ще б неблаго було б поїсти щось. Але вось гэта будыніна нейкая тут іншпланетная. Найди униз, глубоко. Так, руины, руины, руины. У нас уже 51% у батарейки. Ёсць адчуванне, што калі нам не атрымаецца пабудаваць зараз гэта ўсё неабходнае для падзарадкі, адпаведна прыйдзецца плыць у хату сваю на баску. Так, вось мы на месцы. Welcome aboard. Спачатку ежу давай. І вось са слімакоў ваду. Добре. Крумк. Глик. Сюди. Так. Будаўнік. Подводная ёсць. Ай, бля, я забыўся. Нам же ж трэба не просто срэбра, а нам трэба штаба срэбная. Так. Слабая кислота. Хай тут застаецца. Гэта я пацягнуў бы.
Секіру выживальшчыка, мабыць, іх проста кінуць на падлогу. Ну што, пацягнуліся на тую базу. Трэба зарадзіцца і трэба будзе срэбра знайсці сабе. Ну, вядома, яшчэ будзе пазбіраць. Парабіць што-небудзь для ежы. Кантэйнеры якія ці штосьці падобнае. Трэба ад гэтай паскуды схавацца як-небудзь. Во, плавае. Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Давай, хавайся. Маленечкі ты мой. А я яшчэ памятаю, у нас у задачах вісіць яго адсканіць неяк. Цікава, як гэта зрабіць. Гэтым біасканерам. Так. Халера, я думаю, па сюжэце зараз прасунемся значна далей, а тут выявілася, што ні халеры не далі такой магчымасці. Гэта у нас не срэбра. Ну што ж, плывем далей. Срэбра было дзе ў нас? Каля нашай базы. Уже не памятаю. Але не ў гэтым баку. Дзіма, мне падаецца, там яны сярод гэтых ружовых зарасцяў. Трэба будзе паглядзець, ёсць у нас магчымасць увогуле і зрабіць гэтую штабу. Оп. Па паляпшэннях. Малёванае шкло. Троіліт. Во, яшчэ нейкі троіліт мусіць быць. І стронцый. Но стронцый робіцца у нас з літыя, правда ж? Біосканер. Так, два шкла і правадніковы крышталь. Правадніковы крышталь, ён як робіцца, ідзе? Паглядзець ніяк немагчыма. Так, ой, не тое. Сюды. Сюды. Так. Ну як вот тут? Power offline. Не хапае ўжо... А, магутнасці на 2 мінуса. Зразумела. Можна гэтую, дарэчы, разабраць. Power connected. All systems online. Оп, і ўсё стало працаваць раптам. Так. Срэбная. Ёсць у нас магчымасць тут, дзякуй Богу. Warning. Power offline. Гэта мы зрабілі. Так, можам зрабіць сабе гэтую. Яшчэ одну турбіну. Гэта зовнішняе, вось гэта. Титан, медь, срэбра.
Welcome aboard. Тут титану нема. Медь, кварц. Серебра. Осталось только титану взять себе. Так, 3. Мусить хапить, я сподіваюся. Опа. Ну як у нас тут забезпечення електричністю? Power connected. All systems online. О, видатно, плюс 2. Те, що треба. Так, коли-небудь виготовляти її? 30 секунд. Так, там є не одна потрібна, щоб там базу зробити собі. Добре. Як бути з гэтым емалірованим шклом і з гэтым коралом, курва? Эмалированное шкло и коралл. Где же его здобывать? Так. Коль что хоть. Господи, давай. Это с собой беру. Коралла подать на королі. На коралі, так, може бути. Давай ми гэта спіхнем сюди. Штосьці ёсць. І вось так. Оп. Калі мы там яшчэ пазбіраць сабе можам гэтых, бляха якіх, слімакоў. Вось з ежы яшчэ там не ведаю, што рабіць. Дзе мы тут складалі батарэйкі. Так, батарэйкі. Вось. Вось гэтых можна ж рабіць таксама, наколькі я памятаю ежу. Ты, дарэчы, ведаеш, адкуль слова пацеркі пайшло? Пацеркі. Нешта чуў калісьці даўно, але не памятаю, слухай, не падкажу. Срэбра у нас было тут, у пячорах, вось, я памятаю. Вось, дзе мы срэбра шукалі. Нейка з мясцовых, побач з нашай базы, я памятаю, знаходзіў шмат. Зараз тут пусто ввогуле. Титану краху наросло, да і толькі. Так, ад малітвы каталіцкіх святароў, що наш спалатылі Патер Хостер.
Типу, што яны перабіралі гэтыя пацеркі ў руках, адсюль назва пайшла. І зразумела. Так, ну гэтае мы пачысцілі ўсё. Оля, ще больш стало. Так, добра. Давай паглядзім на гэтае эмаліраванае шкло, як рабіць яго. Можа, нешта нават. Пасмажым, бо нешта у нас напруга нейкая з гэтымі арганізмы, якія можна смажыць сабе ці не. 30 seconds. Welcome aboard. Так, пойдем. Там у нас принтер. Так, спочатку їжа. Так, потым шкло вось гэтае, эмаль з істоты. Як гэтую эмаль здабыць? З істоты. Звычайнае шкло нам патрэбнае. Давай так, пакуль што зробім. Раз, два. Так. Дзе паглядзець эмаль з істоты? Падаецца... А, я забыўся, у нас жа ёсць паведамленне ад цябе. Цифра. Чорная скрынька пазнала пашкоджанне струмом. Гадаю, вона належала цепоры Мальк. Провідні збірачці приходять переда вже після її смерті. І в глибоких термальних печерах. За 2 сотні років весь цей комплекс, мабуть, настільки роз'їло корозію і все. Координат сигналу вивантажено в ОПМ. Так, ще один буде знайдений, правда? Далеко? Да, так само далеко. Нам його треба поставити буде на той базі, так, гэты, але шибаги гэты графічныя. Так, шкло. Давай спачатку шкло знойдзем. Гэта я зацягну тады, каб зрабіць сабе падзарадку. Я ж правы, калі яно зараджаецца, правда? Вось калі я скокну. 100. Выдатна. Тое, што трэба. Гэта асноўнае. Ён зараджаецца. Там мы ўжо крыніцу энергіі для яго знойдзем. То бок гэта будзе сонца, ці штосьці там. Будзе бачна. Але галоўнае, што яно зараджаем. І нам можна мець з галавы вось гэтае гално. А калі, слухайце, я памыляю? Стоп! Яно зараджала? Собака. Ну ты паглядзі на гэтае. Так, зробім малую шафу. Ось дзеля гэтага акрат такі. Батарэйка, так? А вось тыя батарэйкі, якія ў мяне малыя, ці іх можна зараджаць у гэтым? Наколькі я памятаю, не. Ну так, яны не пасуюць сюды. Патрэбна нейкае іншае абсталяванне. Я зноўку вось здзіўляюся таму, што я дасюль яшчэ не знайшоў нават ніводнага... Ой. Адсюль, так. Не знайшоў чарцяжа ніводнага для гэтай станцыі падзараднай. Я здзіўлены проста ашмараны. А ведаеце, чаму яна зарадзіла? Вось праз гэтае, мабыць.
Яно щось стаяло у нас, мабуть, нейкі тыдзень нават, яно не зараджала ні халеры. І вось толькі калі мы гэтую стыкавальную моду пабудавалі, яна пачала зараджаць. Троху дзіўна. Так, мне трэба знайсці, як робіцца тубасінг рубіна Аніта 2. Гэта был лімка нейкая, не ведаю, цэлестын. Сульфат стронцыю. А эмаль? ТФ-02. Гэта мы зробім, так. А дзе эмаль? Тут уводзіць ніяк, пошука няма ніякага, правда? Запісы каланістаў. Пагоні за наемна, палюшных прамірнікаў. На 2. Гідрогін. Так. Персональне ПРТ для переміщення на великі одлеглості повного розходу. І запісткове краплення до того, щоб він міг доправляти просочені класи назад до біокапсульної переробки. Несення цілі пріоритетом для розробників користі. Як його зачепити, не зрозуміло. Так, Грамма, Вандер. Это все колонисты. Блимка. Так, ось тут нечто кератикан. Это не кулеголовы. Это все нам треба буде сканувати ще біосканером. А для гэтага мне эмаль патрэбна. Аморфная губка. Купол ламинары. Альфа. Публик. Лифт. Виры. Ось гэта ще можна побудувати, до речі. Так, головок драми вага. Містить вантаж відповідної отсейки, стане допоміжного устаткування на додатковий вузол кріплення. Так, а що таке? Загальна місткість до 4 першопрохідців. Шасі також має додатковий вузол кріплення для допоміжних речей. Відповідних вантажів не рекомендовано для розвідувальних робіт на небезпечній території. Потому что он занадто медленный, повольный, правда? Так, гнездо мы доследовали. Это мы доследовали, выдается так. Ободва. Ай, шкода. Ніякой информации поймали нема. Коралловые сады. Подобные воды. Ну, шкода. Треба буде думати, як їх корисно шукати, здобувати. Тому що отсюль не зрозуміло нічого. Ось гэтае шкло. Каб ще ведаць эмаль з істоти. Витримати вищі рівні атмосферного тиску. Яким чином? З якої істоти?
Абсолютно незразумелым. Полепшены медичный набор. Так, это у нас все не то, не то, не то. Во, можно эту было выготовлять. Биопаленая скиба. Так, ну что, треба недзе гуглить это все. Як же это? Батарейки для этого Аполлоника. Аполлоник силкования. Падают. Подпасуем. Ніяк так. Добре, мабуть, на гэтым усё. Завершым. Трэба будзе ўсё роўна гугліць, дзе гэтую эмаль здабываць, і гэтыя каралы таксама, таму што, ну, пакуль што такое электрычныя каралы і эмаліраванае скло. Займацца гэтым зараз не ведаю. Мне падаецца, не варта. Тым больш, што трэба ваду яшчэ пашукаць. Скрабно я гэтую не буду выкладаць, на мяне трэба завесці ажно туды. На тое месца, а не тут бадзяцца з ім. Праўда ж? Вось калі ў нас будзе эмаліраванае скло, то мы, адпаведна, сабе можам глыбінны модуль зрабіць, што мы, адпаведна, зробім. Фотоэлектрычны зараднік, лагжаны ў мелкіх водах у дзень. Во, трэлі толькі знайсці. Ну і стронца мы зробім, дарэчы. Хаця вось гэтае скло нам вельмі патрэбнае. Яно нам тут паляпшэнняў надае вялікую колькасць, вось, і правадніковы крыстал. Правадніковы крышталь. Добра. Усім велічэзны дзякуй. Мы з вами яшчэ ўвечары пабачымся на наступным стрыме. Гэта будзе ў нас які Species Unknown. Вось, а на сёння з субнаўтыкай дастаткова. У нас ёсць незнарок, ёсць Ралеф. У Ралефа былі, у Івалдайва былі. У незнарока не былі, то можа да яго. А можа і да Ралефа, хто яго ведае, што ён гуляе. Keep Driving. Дарэчы, цікавая гульня. Мне ж я нават раілі, яна ў віш-лісце ў мяне знаходзіцца. То бок, пабежым да Ралефа. Усё, як заўсёды, падтрымлівайце волю беларусаў, падтрымлівайце Украіну, мы пабачымся ўвечары яшчэ сёння. Так што, добрага вам настрою. Усім пакуль.